Другі дзень навенны да слугі Божай Ванды Банішэўскай. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. З жыцця слугі Божай. 29 кастрычніка 1921 года Ванда Банішэўская прыняла сакрамент канфірмацыі, які удзяліў ёй Зыгмунд Лазінскі. З гэтага часу яе спаведніком стаў ксёндз Мірскі. У маі 1922 года Ванда Банішэўская удзельнічала ў пілігрымцы ў Вільню на ўшанаванне святога Казіміра. Тады першы раз наведала яна Віленскую кальварыю. Падчас адной са стацый пачала адчуваць на сваім целе боль ад удараў, якія выцерпеў падчас бичавання Езус. У 1922 годзе Ванда Банішэўская вырашыла адправіць споведь з усяго свайго жыцця. Сталася гэта магчымым падчас місіі святых, якія адбываліся ў Навагрудскім касцёле. З успамінаў слугі Божай Ванды пра яе побыт у сталінскіх лагерах. Другі дзень Вялікадня мінуў так, як бы ўсё, што здарылася ўчора, было няпраўдаю і фантазіяй. На малітве зноў я зразумела, што я падрыхтаваная для нейкай вялікай ахвяры. Прысутнасць Езуса стала жывейшаю. Словам, хвілінамі прыходзіць да мяне страшная думка. Ты вінаватая ў тым, што здарылася. Падобныя думкі мучылі мяне горш за пазнейшае біццё галавой аб сцяну, альбо калі мяне кідалі на зямлю. На трэці дзень Вялікадня, 11 красавіка 1950 года о 15 гадзіне пад'ехала будка. Прыехалі арыштаваць мяне. Калі я развітвалася з сёстрамі, адзін з тых, хто прыехаў, сказаў, што заўтра я вярнуся да хаты. А паколькі сёстры плакалі, ён даў ім адрас, куды яны змогуць да мяне прыехаць адведаць. Горад Вільня, вуліца Гедыміна, міністэрства ГБ. Паехала. Але, вядома, добра не разумела, што ад'язджаю назаўсёды. Па дарозе заехалі у Няменчын. У часе дарогі я малілася і зноў пыталася у з мёртвых паўсталага Езуса, што здарылася, куды мяне вязуць. У дарозе пачала разважаць пра побыт Езуса у вязніцы табернакулюма. Значыць, ён цяпер хоча дзяліць са мною свае цярпенні. Параўноўваю мой сум з ягоным. Разумею, што ён нашмат мацней сумуе па душах, па іх взаемнай любові. Мой жа сум будзе падобны да чыстца, а нават і да пекельных пакутаў.
разважання. Сёстры анялянкі служаць Богу катэхеткамі, сакрыстыянкамі, арганісткамі, апякуюцца хворымі і адзінокімі. Яны займаюцца ўсімі тымі справамі, якімі займаюцца звычайна і іншыя законніцы, але адначасова знешне анялянкі застаюцца пры гэтым нібыта аднымі з нас. Словам, гэтыя сёстры сваім жыццём і служэннем наследуюць сваіх апекуноў, анёлаў. А хто з нас калі бачыў анёла? Анёлы, якія штодня апякуюцца намі, застаюцца для нас нябачнымі. Яны, якія моцна і прыгожа славяць Пана Бога, не шукаюць славы для сябе, заўсёды застаючыся ў цені яго крылаў. У 1924 годзе у манаскую супольнасць сясцёр ад анёлаў вступіла 17-гадовая прыгожая дзяўчына з-пад Навагрудка Ванда Банішэўская. Прайшла, каб самой стаць анёлам для іншых. Яна стала такім анёлам, нягледзячы на тое, што была кволая з выгляду, мела незайздроснае здароўе. Але слабое гэтага свету выбраў Бог, каб асараміць моцных. Праз Ванду Бог яшчэ раз паказаў усім нам, што моц і плён служэння залежаць ад таго, на каго ты ўскладаеш надзею, на таго, каму ты служыш. Малітва на заканчэнне праз заступніцтва слугі Божай Ванды Банішэўскай. Пане, які слугу Божую сястру Ванду Банішэўскую з кангрэгацыі сясцёр ад анёлаў паклікаў весці ўтоенае жыццё і даў асаблівую ласку удзелу у муцы Твайго Сына і прынясення ў ахвяру свайго цярпення ў інтэнцыі святароў. Учыні, каб касцёл узнёс яе да хвалы алтара і атрымаў яе заступніцтва. Праз заступніцтва слугі Божай Ванды удзялі мне ласку, аб якой пакорна прашу Цябе падчас гэтай навенны, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. У імя Отца і Сына і Духа Святого.